Гісторыя кляштара трынітарыяў у Берасці. У 1727 годзе па фундацыі князя Яна Радзівіла, воеводы Новагрудскага, у Берасці былі сабраныя трынітарыі. Ім перадалі драўляны касцёл святой Барбары. У 1739 годзе пачалося будаўніцтва мураванага барочнага касцёла. Комплекс кляштара трынітарыяў размяшчаўся па-за межамі гарадскіх валоў на паўночна-ўсходняй ускраіне горада, у Кобрынскім прадмесці. У 1761 годзе адбылося ўрачыстае асвячэнне мураванага барочнага касцёла святой Барбары. Святыня мела унікальную рысу. На галоўным фасадзе знаходзілася фрэска з выявай анёла, які трымае рукі на галовах двух нявольнікаў. Гэта сімвалізавала галоўную місію ордэна – выкуп хрысціянаў з няволі. У 18 стагоддзі пры кляштары дзейнічала парафіяльная школа, дзе вучылі дзяцей грамаце і асновам веры. З пачаткам будаўніцтва крэпасці Брэст-Літоўск у 1830-х гадах лёс кляштара быў прадвызначаны. Тэрыторыя Кобрынскага прадмесця трапіла ў зону крэпасных валоў, таму кляштар скасавалі, а ягоныя владанні перадалі ваеннаму ведамству. Будынак касцёла ператварылі ў казарму ваенна-рабочай роты з двума афіцэрскімі флігелямі. У сярэдзіне 1860-х гадоў былы касцёл і кляштарныя корпусы цалкам разабралі. Цэгла пайшла на будаўніцтва крэпасных аб'ектаў, а на месцы храма пачалі ўзвядзенне ўсходняга рэдута. Сёння ад былога ансамбля кляштара трынітарыяў не засталося бачных слядоў.